Вітаю слухачоў і гледашоў гэтага стрыму. У студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. У нас у гасцях гендерная даследчыца, спадарня Ірына Сідорская. Вітаю вас. Прывітанне. Сёння гаворым пра тое, як у Беларусі вызначаюць шчасце жанчыны і хто на самой справе мае права гэта рабіць. Ці ўвогуле нехта мае. Падставай стаў указ Александра Лукашэнкі аб пашырэнні доступа да эка. Цяпер прадугледжаныя дзве бясплатныя спробы, а скарыстацца імі змогуць і адзінокія жанчыны. На гэтым фоне прагучала і яго заява пра тое, што шчасце жанчыны ў дзецях. Ці гэта сапраўдная падтрымка, ці частка больш шырокай дзяржаўнай палітыкі і дзе праходзіць гэтая мяжа паміж клопатам і кантролем. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць каментары і пытанні пад нашым стрымам, рабіць наш эфір больш цікавым. Мы пачынаем і пачнем з таго, як улада фармуе ролю жанчыны. У прынцыпе, я працытую. Александр Лукашенко заявіў: якое шчасце ў жанчыны, калі ў яе няма дзяцей. Дзеці — гэта шчасце нашай жанчыны. Маўляў, цяпер дзяржава павінна зрабіць усё, каб вось гэтаму шчасце дапамагчы і каб гэтае шчасце адбылося. Спадарня Ірына, калі дзяржава публічна вызначае, у чым шчасце жанчыны, гэта ўсё ж такі пра каштоўнасці, ці гэта такі пра механізм кіравання грамадствам цалкам? Для мяне, безумоўна, гэта другое. Гэта механізм кіравання грамадствам, бо на самой справе людзі маюць розныя каштоўнасці, і гэта нармальна, і у ўсіх нас розныя каштоўнасці. Але гэта не значыць, што хтосьці можа навязваць іншым, і ў данным выпадку менавіта калі гэта робіць кіраўнік дзяржавы, гэта ўжо не проста словы, гэта там не его прыватнае меркаванне, не его прыватныя каштоўнасці, а яго пасада, яго статус робяць яго як бы па вызначэнню лідарам думак, і як бы ён выражае вось гэтую дзяржаўнае бачанне, якой павінна быць сапраўдная жанчына. Мы ўжо не першы раз у нашай перадачы гаворым пра тое, што гэта дакладна не прыкмета дэмакратычнай дзяржавы. Дэмакратычная дзяржава 100% так ніколі не будзе рабіць. У людзей ёсць правы чалавека, у тым ліку як бы права на свой уласны выбар свайго уласнага жыцця. І шчасце. І шчасце, безумоўна. Но вось не ведаю, мне здаецца, мне б не прыйшло б у галаву гаварыць, у чым там павінна быць шчасце, не ведаю, беларускіх мужчын. А вось, а чаму я як бы не магу сфармуляваць, калі вось мужчына як бы можа сфармуляваць, у чым павінна быць шчасце беларускіх жанчын. Я ўпэўнена, што як бы кожная жанчына па-рознаму глядзіць на тое, што будзе вызначаць яе шчасце, як і кожны мужчына. Таму, канешне, гэта такая дзяржаўная палітыка, гэта тое, каб, з аднаго боку быць такім. Гэта вельмі папулістскі жэст, гэта адназначна. Я, можа, там потым больш падрабязна распавяду чаму. А з іншага, мне здаецца, гэта такі раздача пернікаў. Вось як бы год жанчын пачаўся, ужо 3 месяцы, а як бы нічога асабліва добрага для жанчын яшчэ не прагучала. Было наадварот вось толькі і гэта абмежаванне абортаў, і там, як бы нічога вось добрага пакуль да гэтай другой спробы, бясплатнай спробы якой яшчэ не было. Хай будзе хоць штосьці добрае. А вось вы таксама займаецеся і займаліся даследаваннямі прапаганды. Вось як, калі вось прааналізаваць вось гэтыя такія вось гучныя словы Лукашэнкі пра шчасце, ўсё, гэта таксама прапаганда? Безумоўна. На каго ён працуе? Ён працуе, як ён думае, на свой электарат, на беларускіх жанчын. Я яшчэ раз падкрэсліваю, што ён жа лічыць сябе як бы вельмі, што беларускія жанчыны яго любяць і паважаюць, што ён жа лічыць сябе вось гэтым жаночым прэзідэнтам, і хоча вось як бы выглядаць добра ў вачах жанчын. Як заўсёды гэта яму не ўдаецца, ён гэта
робіць дрэнна. Ну, глядзіце, ён, значыць, па-першае, вось у гэтых яго некалькі сказах. Ён, па-першае, гаворыць пра тое, што як бы што вось, значыць, шчасце ў мацярынстве, але ну гэта вельмі, ну не ведаю, нават усе астатнія праявы як бы чалавечага жыцця, а там нейкая прафесійная рэалізацыя, а нейкая грамадская рэалізацыя, не ведаю, інтэлектуальная рэалізацыя. Это наогул як бы, ну, не важна, як быццам бы атрымліваецца, што вось, значыць, калі жанчына хоча мець дзіця, тады яна святая. Вось нават як бы такія словы ідуць. А з іншага боку, ён як бы для чаго гэта гаворыць, вось як бы абяцае, што будзе гэта другая бясплатная справа ЭК. І між іншым ён там вельмі цікавыя словы гаворыць пра тое, што не трэба вось гэтага маралізатарства, што вось гэтых, значыць, чыноўнічых забабонаў, чыноўючых бар'ераў, што гэта ўсё павінна быць вельмі проста для беларускіх жанчын. Это нават, я б сказала бы, такі нават ліберальны падыход да рэпрадуктыўных тэхналогій, бо, ну, звычайна людзі, якія вось пра традыцыйныя каштоўнасці і пра вось гэтыя ролі загадзя вызначаныя мужчын і жанчын, яны звычайна значна больш асцярожныя наконт эка. Але трэцяе, вось мне здесь здаецца галоўнае, і я буду, напэўна, яшчэ пра гэта гаварыць, ну, гэта рашэнне, якое не павінен прымаць кіраўнік дзяржавы сваім указам. Гэта рашэнне патрабуе шырокіх дыскусій, грамадскіх дыскусій, экспертных дыскусій, дыскусій у парламенце, бо гэта, ну, датычыць вось непасрэдна нашага асабістага жыцця, нашага нават, не ведаю, інтымнага жыцця, бо гэта ж, ну, як бы мець ці не мець дзяцей, там, колькі, як, ну, гэта вельмі, як бы, персанальныя рашэнні. А у нас гэта, вось яшчэ раз, не вынік дыскусіі, а гэта дзякуючы добраму кіраўніку дзяржавы, які заўважыў такую праблему. І вось, значыць, ён сваім указам гэта вырашае, ну і беларускія жанчыны павінны яму быць вельмі і вельмі ўдзячнымі. Але я думаю, што гэта яшчэ і страшны сон Лукашэнкі. Ён да гэтага, думаю, яшчэ памятае, вельмі добра памятае, яму гэта прыходзіць у снах, калі жанчыны сабраліся, выйшлі на вуліцы, жаночыя маршы ў Беларусі былі. Вось, хай жанчына сядзіць, гатуе котлеты і займаецца дзецьмі, тады не будзе праблем. Ну, напэўна, Лукашенко думае так, але, наколькі я памятаю, дзеці не перашкаджалі беларускам так выражаць сваю грамадзянскую пазіцыю у Беларусі. Новы указ пра эка пашырае доступ да працэдуры. 2 бясплатныя спробы і магчымасць для адзінокіх жанчын. Як вы ацэньваеце вось увогуле гэтае рашэнне ў кантэксце дзяржаўнай палітыкі і на што яшчэ вось варта звярнуць увагу ў гэтым указе? У прынцыпе, 2 бясплатныя спробы. Ну, я думаю, што шмат для якіх жанчын, якія мараць сапраўды пра дзіця, ну, гэта шанец. Я згодная, што ў гэтым рашэнні, толькі давайте яшчэ скажам, што зараз яно толькі анансавана. Так, яго абяцаюць там цягам 10 дзён прыняць, але пакуль яшчэ не прынялі, але будзем спадзявацца, што як бы гэта, што прымуць. Так, там ёсць добрыя моманты. Па-першае, вось, перш за ўсё, гэта тое, што другая спроба эка таксама будзе бясплатнай. Гэта вельмі важна, бо звычайна адной спробы, ну, не хапае, каб нарадзілася дзіця, і тое, што будуць 2 спробы, гэта добра. Другое добрае, гэта тое, што скарыстацца могуць ужо не толькі зарэгістраваныя як бы з юрыдычна зарэгістраваным шлюбам пары, але менавіта адзінокія жанчыны. Гэта таксама вельмі важна. І нават ёсць трэці пазітыўны момант, там таксама ёсць узроставыя абмежаванні, і яны досыць высокія. Там, здаецца, вось гэта другая спроба, гэта да 49 гадоў. Ну, гэта як бы таксама вельмі рэалістычна, бо, ну, жанчыны нараджаюць усё пазней і пазней, і, зразумела, да рэпрадуктыўных тэхналогій, ну, не ў 25 і не ў 30 гадоў звяртаюцца, а менавіта вось жанчыны ў такім больш сталым узросце. Таму вось гэта, безумоўна, добра.
Але ўсё ж такі ёсць і вельмі шмат як бы не вельмі добрага ў гэтым. Ну вось па-першае, галоўнае, гэта я ўжо пачала гаварыць пра тое, што гэта воля кіраўніка дзяржавы. Ну не ведаю, а калі вось завтра ён прачнецца і вырашыць, што як бы гэта было яго памылковае рашэнне. Ну як бы вось яшчэ раз, ніякіх інстытутаў, ніякіх дыскусій, ні ў парламенце гэта не абмяркоўвалі, не давалі голас, ну вось жанчынам. А хто як бы спытаў жанчын? Хто спытаў фемінісцкія арганізацыі? Хто спытаў экспертаў, медычных, там, юрыдычных і гэтак далей? Вось гэта менавіта воля аднаго чалавека. Ну добра, калі гэта воля як бы спрацоўвае на добрае. А калі вось яшчэ раз, а калі ён прачнецца і вырашыць, што не будзем гэтага рабіць, ну так нічога і не будзе. А па-другое, таксама там вельмі цікава. Дакладна Лукашенко не выходзіць з прыярытэта як бы правоў беларускіх грамадзян і грамадзянак, іх уласных жаданняў. Ён гаворыць пра дэмаграфічную бяспеку, пра тое, што значыць у жанчын ёсць рэпрадуктыўная функцыя і яе трэба як бы рэалізаваць. Вось ён гаворыць менавіта з дзяржаўных інтарэсаў. Не з правоў чалавека, што вось у беларускіх жанчын ёсць права рэпрадуктыўныя правы. І, напрыклад, эка – гэта адзін з інструментаў рэалізацыі гэтых правоў. Не, ён дакладна не ў той логіцы, ён менавіта пра тое, што вось у краіне як бы краіна знаходзіцца ў сітуацыі вось гэтай дэмаграфічнай небяспекі, і таму як бы кожнае дзіця важнае, і вось трэба даць шанс усім жанчынам, якія хочуць, каб яны маглі нарадзіць. Ну, зразумела, што гэта не будзе такім вельмі добрым інструментам менавітай рэалізацыі дэмаграфічнай бяспекі. Вось былі лічбы, першая бясплатная проба эка была ўведзена ў 21 годзе, і з таго часу нарадзілася, дзякуючы вось гэтай бясплатнай праграме, 2500 дзяцей. Ну, зразумела, што кожнае дзіця важнае і для сваёй сям'і, там, для сваёй мамы, гэта зразумела, але гэта не той спосаб, які можа значна вырашыць менавіта вось не зможа значна падвысіць нараджальнасць. І гэта таксама паказвае, што гэта папулісцкі спосаб, што, безумоўна, вось зараз ужо столькі дзяржмедыя пра гэта гавораць, столькі, значыць, піяраць гэта, як бы, гэта яшчэ не рашэнне, яшчэ абяцанне. Але з пункту гледжання таго, каб беларускі на самой справе маглі нараджаць больш дзяцей, трэба сістэмныя меры ў краіне, пачуццё бяспекі і ўпэўненасці ў будучым, што ў Беларусі адсутнічае цалкам. Таму вось гэтая мера, калі медыцынская тэхналогія, калі наогул вось тэхналогіі аб'яўляюцца, як бы сродкам рэалізацыі праграмы дэмаграфічнай бяспекі, гэта ж таксама маніпуляцыя, гэта так не ёсць. І яшчэ ёсць трэці момант, звярніце ўвагу, што, значыць, можна рабіць гэтую бясплатную працэдуру эка толькі ў дзяржаўных клініках. Гэта значыць, што дзяржава будзе кантраляваць гэты працэс, што ніякіх там роўных умоваў для прыватных і дзяржаўных арганізацый няма, і ўвогуле, што дзяржава будзе вось як бы цалкам на 100% гэта кантраляваць. Нават вось яшчэ раз у такіх інтымных і персанальных пытаннях. Вось мне яшчэ цікава наконт, вы правільна заўважылі, што гэта вельмі інтымнае пытанне, вельмі тонкая тэма, і як Калдова, Лукашенко пра гэта ўсё кажа, вось павінна гэта ўсё рабіць, вось вашае шчасце. Вось я просто думаю, што такія, напэўна, указы, акрамя увогуле нейкіх кансультацый спецыялістаў, там даследаванняў, так, рэферэндума нейкае, я не ведаю, там нейкіх абмеркаванняў, так, вось павінны, напэўна, прысутнічаць дактары, псіхолагі,
вось як увогуле размаўляць пра такую тонкую тэму, бо сапраўды шмат для каго гэта вялікая праблема для жанчын, калі жанчына не можа доўга нарадзіць дзіця, яна марыць пра яго, і напэўна, калі напрыклад, вось я просто спрабую вось зразумець, да, калі б вось у мяне была такая сітуацыя, калі б я з кожнага ўцюга чула бы жаночае шчасце ў дзецях, вось магчыма, я ці іншыя жанчыны падумала, тады я некая не такая, усё, у мяне і так не магу нарадзіць дзіця, і ўсё вось гэтая дэпрэсія, ўсё такое. То бок, як гэта рэалізуецца, як гэта ўсё падаецца, я ў жаху. Шчыра. Я з вами цалкам згодная, і я вось на гэта і звяртаю ўвагу, што важна не толькі нават рашэнне, усё ж такі рашэнне пра тое, што другое эка будзе бясплатнае, гэта добрае рашэнне. Але мы звяртаем увагу, як прымаецца гэта рашэнне. Ніякіх дэмакратычных механізмаў у яго прыняцці няма. Гэта яшчэ раз воля кіраўніка дзяржавы, які вось чамусьці вырашыў, што давайце зробім вось гэта, а людзі на самой справе не падрыхтаваны, можа не падрыхтаваны даже абмяркоўваць гэта, бо ўсё ж такі гэта і інтымная тэма, і нейкая стыгма ёсць, што вось, значит, там не можам нарадзіць дзіця, гэта як бы не пра тое, пра што хочацца як бы расказваць усім там знаёмым і незнаёмым. І наогул вось гэта культура дыскусій, яна як бы і так за 30 год праўлення Лукашэнкі, яна, скажем, мягка не развівалася. А што тады гаварыць, ну вось зараз, і менавіта вось пра такія тэмы, ну, але мы на гэтай перадачы, ну, як бы вось гаварым пра гэта. Звяртаем на гэта ўвагу, магчыма, нас пачуюць. Так, мы даём нейкія аргументы, мы як бы расказваем, вось як гэта, і я спадзяюся, я скажу, як, напрыклад, гэта робіцца ў еўрапейскіх краінах, і там яшчэ ёсць які досвед. Да гэтага досведу яшчэ перайдзем. Я яшчэ хацела вось звярнуць увагу, вы сказалі, што гэта будзе рабіцца ў дзяржаўных клініках і будзе кантралявацца. Мне цікавы ўвогуле яго падыход, калі уявіць, што такім чынам прымаюць такое рашэнне, Лукашенко хоча падвысіць дэмаграфічную там у плюс сітуацыю ў Беларусі. Наколькі гэта цікава, вось выгадна, калі две аперацыі, якія звычайна вельмі дарагія, яны будуць фінансавацца, я так разумею, з бюджэту дзяржавы. Там таксама ж вельмі цікава. Яшчэ вось дзякуй, што вы мне напомнілі. І ён сказаў у гэтай, значыць, там мінутнай прамове пра тое, што мы паспрабуем зрабіць так, каб гэта не абцяжарыла дзяржаўны бюджэт, бо ў нас ёсць прэзідэнцкія фонды. І вось тут таксама пытанне, да якія ж, значыць, непразрыстыя прэзідэнцкія фонды ёсць, адкуль яны ў цябе, ты што там са сваёй заработнай платы адкладваеш і будзеш зараз беларускім жанчынам на эка даваць гэтыя грошы. Гэта вось усё паказвае, як працуе на самой справе зараз сістэма ўлады ў Беларусі. Што ёсць вось нейкія прэзідэнцкія грошы, незразумела адкуль узяўшыеся. І вось, значыць, кіраўнік дзяржавы гэтымі грошамі распараджаецца. І вось тут же таксама гэта маніпуляцыі, гэта гучыць, ну і прывучае так людзей думаць, што не толькі там, як вось не ведаю, там зусім уже такія старыя людзі думаюць, што гэта Лукашенко ім пенсію выплочвае. Ну, зараз, значыць, і Лукашенко будзе вось фінансаваць эка са сваёй кішэні, са свайго гаманца і гэтак далей. І жанчыны павінны яму быць удзячнымі да канца свайго жыцця, нараджаць дзяцей, выхоўваць іх, пасля адпраўляюць у беларускае войска, так, вось мы ведаем усе, выбіраць што... заўсёды Лукашенко, падтрымліваць его, забыць, як страшны сон гэтыя маршы, якія былі ў 20-м годзе, бо, ну вось паглядзіце, Лукашенко гэта жаночы прэзідэнт, ён нават са сваіх фондаў, значыць, будзе фінансаваць эка. У нас ёсць прыклад Алексея Талая, так, наш вядомы паралімпіец, які вось трапіў у вельмі цяжкую сітуацыю, ён застаўся без рук, без ног, так, і вось мы бачым гэты прыклад, так, калі чалавек, вось ён удзячны. Я думаю, што ён нават свята падтрымлівае Лукашенко. Вось, ну, ці ў яго проста няма выбара.
Ну, ці будзеш так рабіць, ці не будзеш піарыць уладу, якая ўлада ў нас класная, і там яшчэ. Ці заўсёды ўсё ж такі такім чынам эка гэта пра свабодны выбар, ці ў пэўных умовах яно становіцца вось адказам вось на сацыяльны ціск яшчэ. Ну, калі мы гаворым пра тонкія тэмы. Ну, збольшага я ўсё ж таки разглядаю эка як пашырэнне выбару, як пашырэнне магчымасцяў, і ну, гэта дапаможныя тэхналогіі, які дапамагаюць людзям рэалізаваць свае мары, свае правы, свае там уяўленні пра шчаслівае жыццё і гэтак далей. Але я з вами згодная, калі людзі могуць прымаць рашэнне свядома і без вось гэтага ціску. А калі дзяржава, ну, як мінімум, не ведаю, 5 апошніх год гаворыць пра тое, што асноўное там прызначэнне жанчыны гэта мацярынства, ну, так на самой справе жанчыны пачынаюць думаць, а можа гэта, ну, як бы і так, а можа, значыць, я там неправільна жыву, а можа, вось я не магу там зацяжарыць, не магу нарадзіць, не ведаю, па любых прычынах, па медыцынскіх, па сацыяльных, па якіх заўгодна, то можа я тады на самой справе непаўнавартасная жанчына, нейкая не такая, вось неправільная грамадзянка, ад мяне там можа мала карысці і гэтак далей. Конечно, гэта вельмі складана жыць пад такім ціскам, зразумела. І вось калі мы гаворым, я пра гэта часта наогул думаю, што калі мы гаворым, што мы прымаем рашэнні як бы самастойна, на самой справе сістэма, дзяржава звычайна цісне на нас, звычайна падказвае, што з'яўляецца правільным рашэннем у гэтай сітуацыі. Зразумела, у дэмакратычных краінах гэтага ціску значна менш. Там на самой справе ёсць інфармацыя з розных крыніц, і як бы могуць існаваць альтэрнатыўныя погляды, і як бы ты тады разумееш, што на самой справе мір складаны, могуць быць розныя мадэлі, жанчыны ўсе розныя, сем'і ўсе розныя, пары ўсе розныя, усе па-рознаму уяўляюць шчасце і гэтак далей. А калі гэта аўтарытарная дзяржава, дзе вось як бы з кожнага праса ідзе адно і тое ж, вось гэтая прапаганда, вось вы мяне спыталі, прапаганда гэта ў тым ліку, калі ёсць улада. Вось калі ёсць улада, навязваць людзям адну думку, і калі ёсць магчымасць абмяжоўваць доступ людзей да іншых думак. Вось гэта ўжо па азначэнню прапаганда. І гэта тое, што зараз адбываецца ў Беларусі. У мяне вельмі шмат яшчэ пытанняў, так, але вось вы мяне выбачайце, я думаю, што магчыма вы пагодзіцеся, што, на жаль, яшчэ ў Беларусі, як мы ўжо сказалі, няма такой добрай культуры дыскусіі, няма, можа, аналізу шмат якіх сітуацый, нейкіх з'яўлений, з'яў і гэтак далей. Ёсць такое, людзі часам чуюць гендерная экспертка, ці там гендерны эксперт, нават калі мы скажам, і хутчэй за ўсё шмат у каго выбудоўваецца такі ланцужок гендерны, будуць размаўляць толькі пра жанчын чамусьці. Хаця гендер гэта, ну, не толькі пра жанчын, а будуць там, не ведаю, гэтыя феміністкі, гэта яшчэ, вось, ну, складаюцца такія, вось, увогуле, я не ведаю, адкуль гэта бярэцца, можа, таму, што вось цікава, дарэчы, што ў нас сапраўды тэмай гендеру збольшага займаюцца публічна жанчыны. Вось, можа, праз гэта уяўляецца, так? Але вось хацела якраз сказаць, што не, і паразмаўляць пра мужчын. Па-першае, запытацца, а як такія заявачкі, вось, напрыклад, як учора была, так, наконт эка, наконт жаночага шчасця ўплываюць на мужчын. Мужчыны ж таксама чуюць вось гэтая заява. Як вы лічыце, да? То бок, якую, што павінна з пункту гледжання там уладу, так, адбывацца ў гэты момант у мозгу мужчыны? Дзякуй вялікі за такі падыход. Я з вами згодная, на жаль, ёсць такое ўяўленне, што калі вось гендерны эксперт альбо гендерная экспертка,
гэта толькі пра жанчын, я кожны раз падкрэсліваю, што мы гаворым не толькі пра жанчын, мы гаворым пра мужчын таксама, але тут якая ёсць, можа, як бы адкуль ногі растуць у гэтага ўяўлення, што пры патрыархаце ўсё чалавечае успрымаецца, мужчынскае успрымаецца як чалавечае. А вось жаночае гэта як бы паасобку. А вось калі мы будзем бачыць свет, у якім ёсць там і мужчынскае, і жаночае, ёсць там нейкія іншыя сацыяльныя групы, то тады мы будзем, ну, як бы бачыць свет такім, які ён ёсць, якім он ёсць на самой справе. Але вось пра мужчын. Вернемся ў пачатак нашай размовы пра вось гэтую такую кароткую прамову Лукашэнкі. Але ж там было не толькі пра жанчын, там было і пра мужчын. І пра мужчын там загучалі вельмі непрыемныя словы. Вось калі я б была б мужчынай, ну, мне б дакладна было б вельмі непрыемна вось гэта чуць. Там было пра што? Што кожная жанчына хоча нарадзіць. Гэта як бы жанчыны, якія, значыць, вось хочуць нарадзіць, гэта святыя, але, на жаль, мужчыны не могуць забяспечыць гэтых дзяцей, не могуць жанчынам даць гэтых дзяцей, і што гэта ганьба для мужчын. Но там было позорище для мужиков. То, што ў Беларусі мужчыны і жанчыны таксама не могуць знайсці нармальную працу і зрабіць добрыя грошы. Гэта пазорышча ў нас. Ну. Так, што, па-першае, што калі на самой справе, што вось калі там ты не можаш забяспечыць сваё дзіця матэрыяльна, там, кватэрай і гэтак далей, значыць, гэта ганьба для цябе, вось як для мужчыны. Па-другое, калі, напрыклад, у цябе ёсць нейкія медыцынскія праблемы, медыцынскія абмежаванні, тое самае бясплоддзе. Давайте вось, можа, гаварыць, ну, так, больш гучна пра тое, што праблема бясплоддзя гэта ж не толькі жаночая праблема, гэта ж не толькі таму, што вось у жанчыны там нейкія медычныя праблемы. Гэта амаль на палову, у палове выпадкаў, гэта калі з боку мужчыны як бы немагчыма цяжарнасць. І тады вось як бы, ну вось мужчыны, якія аказваюцца ў такой сітуацыі, яны аб'яўляюцца Лукашенко, значыць, што яны не сапраўдныя мужчыны, гэта ганьба і гэтак далей. Ну, тут што важна? Вось таксама, можа, хтосьці з нашых слухачоў думае, што зараз беларуская дзяржава хоча толькі навязаць нейкія ролі жанчынам, а вось мужчыны, яны могуць быць якія заўгодна. Не. Калі дзяржава штосьці навязвае жанчынам, яна ў той жа самы час штосьці вельмі дакладна вызначае і для мужчын, і якімі мужчыны павінны быць. І вось у гэтай прамове Лукашэнкі вельмі выразна прагучала, што сапраўдная беларуская жанчына павінна нарадзіць, яна хоча гэта зрабіць, але вось ёсць мужчыны, якія не могуць гэтага жанчынам даць, і таму, дзякуй Богу, ёсць рэпрадуктыўныя, дапаможныя рэпрадуктыўныя тэхналогіі, якія з'яўляюцца заменай вось гэтым, значыць, мужикам, якія ганьбяцца такім чынам. Таму, ну, як бы гэта пра мужчын і такім чынам жанчыны нараджаюць дзяцей і да што далей? Калі побач няма таго самага, які можа забяспечыць. Я да чаго? Вось чаму ў такіх дыскусіях пра эка, пра увогуле рэпрадуктыўнае здароўе, так, увесь час, ну, скажем так, не, наадварот, амаль не гучыць вось гэтая перспектыва мужчын, да, што там далей, так? І як гэта адбываецца ў іншых краінах, калі вы ведаеце такі досвед, так, як разглядаюцца вось правы мужчын, адказнасць за гэта таксама, і ці не атрымліваецца, што ўся дэмаграфічная вось наша палітыка ў выніку кладзецца на жаночае цела?
Вось тое, што гэта з пункту гледжання сучаснай беларускай сістэмы жаночая адказнасць, перш за ўсё жаночая адказнасць, гэта дакладна. То есть глядзіце, нават жа Лукашенко не гаворыць пра тое, што, напрыклад, там беларускія мужчыны хочуць абавязкова рэалізавацца як бацькі. Ну, наогул, мне здаецца, ён ніколі за 30 гадоў пра гэта не гаварыў, што вось жанчыны павінны нараджаць і што галоўнае прызначэнне жанчын гэта мацярынства, гэта гучыць з кожнага праса. А вось што значыць для мужчын важна і важна іх бацькоўства, ну гэта зусім мала гучыць, альбо нават зусім не гучыць. Вось я калі даследую прапаганду, я ў тым ліку даследую, ну вось, напрыклад, такія тэмы, як мужчыны ў дэкрэце, альбо там шматдзетныя сем'і і гэтак далей. І гляджу, як, напрыклад, у беларускіх дзяржаўных медыа гэтыя мужчыны падаюцца. Вось мужчыны, якія ідуць у дэкрэт, альбо бацькі, шматдзетныя бацькі. Яны заўсёды падаюцца як нейкія дзівакі, у лепшым выпадку, як такія, ну, вось, не тое, што не сапраўдныя мужчыны, але, ну, безумоўна, як, ну, вось, як бы іншыя, вось не такія, як бы, такія паўнавартасныя, такія сапраўдныя мужчыны, вось як дзівакі, вось, напэўна, гэтае слова больш гучыць, і іх, як бы, выбар, вось, іх рашэнне прымаецца прапагандай, ну, толькі калі яны гавораць, ну, напрыклад, што вось там моя жонка хворая, яна там захварэла, таму, значыць, я вось аформіў гэты дэкрэтны адпачынак. Альбо, значыць, вось моя жонка шмат высокую заработную плату атрымлівае, таму, значыць, вось я пагадзіўся як бы глядзець за дзіцём. Вось калі даюцца нейкія вось такія, як быццам бы аб'ектыўныя аргументы, но тады як быццам прапаганда з гэтым зміраецца. А калі вось мужчына гаворыць, а мне падабаецца, а гэта наш свядомы выбар, а я люблю сваіх дзяцей, там, я адчуваю адказнасць за то, каб правадзіць з імі час, каб іх чамусьці вучыць. Ну, на гэта прапаганда глядзіць, як вось яшчэ раз, ну, як бы без даверу. Таму гэта дакладна ёсць. Ну, і зараз я ўсё ж таки думаю, што зараз нічога не гаворыцца пра мужчын менавіта таму, што ёсць год беларускай жанчыны, які вось і прызван перапісаць вобраз беларускай жанчыны, вярнуць жанчын з пратэстаў, вярнуць як бы у сям'ю, на кухню, на працу і гэтак далей. І як бы жанчына з'яўляецца галоўным аб'ектам гэтага года. Ну і вось, як я і гаварыла, як бы непрыемнага было ўжо немало ў гэтым годзе. Ну, давайте дадзім нейкі пернік, давайте раскажам вось, што жанчына можа з другой спробы мець. А мужчыны, ну, як бы яны не ў фокусе гэтай павесцы. Ясна, у нас у каментары прылятаюць нейкія рэакцыі, там ці пытанні. Архідэя піша: з'ехала ў 99-м годзе, таму што ў Мінску зрабілі памылку ў дыягназе. Была інвалідам, выехала і сама сабе дапамагла. Потым прыехаў сын, нарадзілася ўнучка. Наша Соніка і мы яе вельмі любім. Вось, дарэчы, ну, людзі кажуць часам, што калі паляпшаецца трохі жыццё, умовы, калі все адбываецца, цуды нават адбываюцца, што людзі не маглі нарадзіць у стрэсе, прыехалі, выязджаюць, я такія гісторыі, ну... Вось гэта вельмі важна, што на самой справе, калі паднімаць праблемы дэмаграфіі, то трэба сістэмныя змяненні у Беларусі. Вось трэба гэта базавае пачуццё бяспекі і ўпэўненасці ў заўтрашнім дні. Ну, а гэтага няма ні ў мужчын, ні ў жанчын. Навошта навокал у Беларусі? Навошта ўвогуле ў Беларусі, напэўна, хацелі напісаць, нараджаць дзяцей, калі яна ператварылася ў канцлагер. Лукашенко нам усім паказаў, што нас чакае. На дзень волі паляцеў у паночную Карэю. Вось што нас чакае. Вось такія меркаванні ў людзей сёння. Вось, спадарня Ірына, а скажыце, калі ласка,
Так ёсць нейкі добры вось такі прыклад вось міжнародны, можа, як за мяжой вось рэалізуюцца такія, ці ёсць праграмы, ці не ведаю, ці якія там прапановы? У еўрапейскіх краінах эка і наогул рэпрадуктыўныя тэхналогіі вельмі развітыя. Гэта як бы, гэта адказ на сённяшнія рэаліі, калі на самой справе жанчыны нараджаюць у больш сталым узросце, і калі як бы медыцынскія тэхналогіі дапамагаюць гэта рабіць, як бы, канешне, трэба гэтым карыстацца. Але зразумела, што ў еўрапейскіх краінах былі вялікія дэбаты на гэтую тэму. Гэта былі і парламенцкія дэбаты, і грамадскія, і экспертныя, бо тут, на самой справе, это ж вельмі такія разнабаковыя сітуацыі, разнабаковыя праблемы. Амаль ва ўсіх краінах еўразвязу эка даступна не толькі вось зарэгістраваным парам у шлюбе, даступна таксама адзінокім маці і даступна, хутчэй за ўсё, лесбійскім парам. Як у Францыі, да? Напрыклад, Францыя, Бельгія, Іспанія, Нідерланды, здаецца, большасць краін вось заходняй Еўропы, там гэта як бы вось для ўсіх гэтых пералічаных груп магчыма. Краіны, якія з такімі больш не магу сказаць, больш кансерватыўнымі падыходамі, але ўсё ж такі з такім наследдзем цэнтральнай, напэўна, всходняй Европы, тыя ж самыя і Польша, і Чэхія. Гэта, наколькі я ведаю, даступна толькі менавіта у зарэгістраваным шлюбе. Не ведаю наконт самотных маці і сумняваюся наконт менавіта лесбійскіх пар. Але, як бы гэта тое, што стала, здаецца, для Еўропы нормай. Таксама ў шмат у якіх краінах да 4 да 5 спробаў яны бясплатныя. Таксама вялікі ўзрост можа быць. Ведаю, што, самы вялікі ўзрост гэта ў Грэцыі, нават да 54 гадоў. Вось жанчына можа скарыстацца гэтымі спробамі, калі яна яшчэ не дасягнула да 54 гадоў. Гэта даволі прагматычна. Зразумела, што былі сілы, якія былі супраць, напрыклад, самотных маці, напрыклад, лесбійскіх пар, і аргумент быў, між іншым, у тым ліку такі, што, значыць, тады мы, як бы, вось калі мы прымем такое рашэнне, што мы, як быццам, пазбавім вось гэта дзіця бацькі. А ведь вельмі важна мець бацьку. Здаецца, у лесбійскіх парах, як бы, дзве маці, гэта таксама важна. І, як бы, калі столькі жанчын нараджаюць дзяцей без мужоў, як бы, здаецца, натуральна, калі б і самотныя маці маглі б карыстацца гэтымі тэхналогіямі. Вось тут больш складана сітуацыя менавіта з гей-парамі, бо калі мы гаворым менавіта пра пару мужчын, то гэта ўжо не рэпрадуктыўныя тэхналогіі, гэта ўжо сурагатнае мацярынства, а ў Еўропе сурагатнае мацярынства забаронена. Яно наогул шмат дзе забаронена, можна карацей назваць краіны, дзе оно існуе. Гэта тыя ж Злучаныя Штаты Амерыкі, гэта была Украіна да вайны, але вось у еўрапейскіх краінах сурагатнае мацярынства забаронена, і, напрыклад, для гей-пар, для людзей, якія ў гей-шлюбах, гэта усынаўленне альбо удачарэнне дзяцей. Вось і гэта ўсё робіць нашу тэму яшчэ і паказвае нам, якая гэтая тэма шырокая. І таму што сапраўды ёсць пытанне наконт таго, што вось дзеці нараджаюцца, пасля дзеці прыходзяць: ма, дзе мы, тата? Вось. І ў мяне, дарэчы, вось цікава, вось хацела з вамі таксама гэта вось абмеркаваць. Магчыма, я яшчэ не разумею до конца, не разбіраюся, не ведаю, як бы я рэагавала. А у нас сапраўды выбудана некая сістэма, да, што сям'я, вось прынамсі так, у Беларусі, дзе няма афіцыйных там
лесбійскіх шлюбаў, напрыклад, так, ці гей шлюбаў. Вось у нас вось ёсць сям'я, мужчына, жанчына, так, тата, там бацька, маці і гэтак далей, да? Вось, а вы уяўляеце сабе правільны адказ на пытанне дзіця, калі дзіця трохі падрастае, ён бачыць, што вось вакол у яго ёсць бацька, я б таксама хацеў бацьку, напрыклад, так? І вось прыходзіць дзіця дадому і кажа: мама, а хто мой бацька? Вось. А жанчына зрабіла, напрыклад, самотная жанчына, яна зрабіла эка. Вось, што казаць? Згодная з вами, што складанае пытанне, адказа не ведаю, але ўсё ж такі я б сыходзіла з таго, што нават калі жанчына ў шлюбе і нават калі як бы вось гэта пара плануе дзіця, не факт, што гэты шлюб будзе на той момант, калі дзіця нарадзіцца. Окей, але ўсё роўна фізічны бацька ёсць. То бок там розныя сітуацыі бываюць наадварот, шчаслівыя сем'і, чаму мы толькі вось адштурхоўваемся ад негатыўнай гісторыі, да? То бок наадварот, вось шчаслівая сям'я, ёсць бацька, да? Вось можна патлумачыць, як патлумачыць, што я зрабіла эка. А што такое эка? І вось, вось для таго у тым ліку ёсць у заходніх школах сексуальная адукацыя, калі б гэта дзецям і расказваюць, што сем'і на самой справе могуць быць вельмі розныя, што гэта не абавязкова толькі вось гэта класічная сям'я, мама і папа, і менавіта вось тыя мама і папа, якія нарадзілі гэта дзіця. Ну, нават мы возьмем сітуацыю, калі, напрыклад, быў развод, і зараз там дзіця жыве са сваёй біялагічнай маці, але бацька гэта не яго біялагічны, а яго біялагічны бацька можа ён яго і не бачыў там апошніх 5 альбо 10 гадоў. А гэта можа быць две жанчыны, гэта можа быць два мужчыны, гэта можа быць адна жанчына, адзін мужчына. Ну, вось жыццё, яно сёння такое, што існуюць розныя формы сям'і. І мне здаецца, калі мы увогуле хочам, каб сем'і былі, вось каб інстытут сям'і існаваў, нам трэба прыняць разнастайнасць гэтых відаў сем'яў. Калі мы будзем змагацца толькі за традыцыйную сям'ю, мне здаецца, гэтым мы парушым наогул інстытут сям'і. Бо не будзе вось гэта класічная традыцыйная сям'я у большасці выпадкаў. Яна будзе, мне здаецца, толькі з адной з магчымых форм сям'і. А як расказваюць, таксама адбываюць, не ведаю, жанчына нарадзіла без эка, але не бачыць гэтага мужчыну, ён жыве там незразумела дзе, і як бы дзіця яго не ведае. Такіх гісторый таксама вельмі шмат у наш час, яны былі раней і гэтак далей. Таму, як бы, калі мне здаецца, мы вось наўпрост зараз не ведаем адказаў, гэта не значыць, што адказаў не існуе, альбо там яны ўсе няправільныя. Гэта падказвае, што нам трэба падумаць, што нам трэба абмеркаваць гэтую тэму. Я нават думаю, што калі вось узяць гэтыя падручнікі па сексуальнай адукацыі, напэўна, там ужо ёсць адказы на гэтыя пытанні. Але вось мы з вами жанчыны з Беларусі, так, і у нас няма адказу, хаця мы хадзілі ў беларускую школу, у нас была медыцына, у нас там нам нешта там тлумачылі пра нашае здароўе. Я памятаю урокі пра цяжарнасць, пра тое, што як адбываюцца аборты, што нам нават відэа паказвалі вельмі такое вось моцнае, вельмі балючае, вось каб мы ніколі не рабілі абортаў, напэўна, так, што такое эка і як тлумачыць дзіцяці, вось чаму ты робіш эка, і нават як патлумачыць сабе, каб было не страшна яго рабіць, бо гэта адказнасць вялікая. Такой інфармацыі не было, і я спадзяюся, што нават у даволі кансерватыўнай Беларусі ў гэтым сэнсе
як мінімум інфармацыя пра эко ў падручніках можа быць, і спадзяюся, што мы таксама сёння далі шмат падказак людзям, якія прымаюць нейкія рашэнні, калі Для гэтага існуюць сродкі масавай інфармацыі, для таго, каб людзі атрымлівалі інфармацыю, думалі, там узвешвалі і прымалі рашэнні. Жаночае цела як інструмент палітыкі, што стаіць за клопатам Лукашэнкі. Так мы абазначылі тэму сённяшняга эфіру, які, на жаль, падыходзіць да канца. І я нагадваю, што сёння ў нас у гасцях была гендерная даследчыца Ірына Сідорская. Дзякуй, што знайшлі час. Дзякуй за запрашэнне. Туды працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся з намі, будзе яшчэ шмат цікавых сёння эфіраў.